Добрый дзень у хату, мяне клічуць Андрэй. Сёння мы вырашылі пахадзіць з вами па Варшаве, паказаць прыемныя месцы, папіць кавы і пачытаць кніжку. Ну і крышачку парэфлексаваць наконт эміграцыі. Прыемнага прагляду. Пачынаем нашу вандроўку па кавярнях з працэса кавкі, якая знаходзіцца на Празе. Ведаеце, Прага для мяне гэта нешта такое сапраўднае. Шмат каму яна не падабаецца, але вось менавіта мне такія адчуванні, што вось тут усе людзі, будынкі, яны такія, якія яны ёсць. Эміграцыя пачалася 3 гады таму. Ёсць надзея, што яна хутка скончыцца. Але з кожным днём гэта адчуванне ўсё слабей і слабей. Я прачынаюся о 5 раніцы, іду да лазенкі, потым раблю сабе каву і закідваю ў талерку тварог. Такі сняданак быў калісьці ў Ван Гога, і я сябе гэтым падбадзёрваю. Пазней узгадваецца яго лёс, і думаю, а можа прыйшоў час варыць кашы? Хочется ботинки ў траве. Ботинки ў траве хочется? Як вы зразумелі ці не зразумелі, я абраў кніжку Ганны Якуты «Час пустазелля». І шчыра я не чытаў яе да гэтага шпацыра па Варшаве, але інтуіцыя падказвала, што яна будзе пасаваць. І не, яна падманула. Не на 100%, але падманула. І таму на фоне будзе гучаць мікс розных твораў, ці нічога не будзе гучаць. Пасля кавы хочацца чагосьці з'есці. І кажуць, тут на Празе знаходзіцца самы смачны чабурэк. Я ніколі яго не спрабаваў, але зараз мы гэта зробім. Mam tak samo jak ty, miasto moje, a w nim najpiękniejszy mój świat, najpiękniejsze dni. Гадоў 5 таму, калі я сядзеў адзін у касцёле ў Магілёве, да мяне падышла жанчына і запытала: «А вы веруючы?» На што я адказаў: «Не ведаю». А яна на гэта: «Трэба ўжо зрабіць выбар». Номер 12. Прайшло ўжо 10 хвілін, а мы ўсё чакаем. У нас нумар 32, як вы ўжо зразумелі. І зараз быў 15. Я спадзяюся, там у іх няма некалькі нумароў, што мы не будзем яшчэ чакаць 20 хвілін. Але чабурэк ёсць чабурэк. Карацей, прайшло 40 хвілін. 40 хвілін, каб набыць, як кажуць, самы смачны чабурэк. Вось, буйны план чабурэка, буйны план чабурэк. Гэта ён. Зараз мы паспрабуем. Паспрабуем і скажам. Усё як ёсць. Трэба было чакаць 40 хвілін? Не ўпэўнены. Не ўпэўнены, я вам хочу сказаць. Ён цёплы. Але 40 хвілін. О! Яшчэ раз. Хрусціць зараза. Гэты чабурэк зноў вярнуў мяне ў Магілёў. Насупраць тэатра знаходзіцца крама «Ваш выбар». І паміж рэпетыцыямі я часта туды заходзіў. З плюсаў было вельмі малыя кошты ў параўнанні з іншымі месцамі, а з мінусаў, што ўся ежа як быццам бы гатавалася ў рондалі з тлушчам. Але чабурэкі там былі смачнейшыя. Гэта дакладна. Вырашыў пачаць складаць спіс рэчаў, якія ніколі не буду рабіць у жыцці. І першае, гэта будзе дакладна не стаяць у чарзе 40 хвілін, каб набыць адзін чабурэк. Гэта 100%. Гэта 100%.
Podaję ci rękę, ty mówisz, że mało. Podaję ci usta, ty prosisz o więcej. Oddaję ci serce, oddaję ci ciało. Ty czekasz i mówisz, to mało, to mało. Masz oczy marzące i styl bycia luźny, na pozór łagodny. Okrutny jesteś i próżny. Kiedy zechcesz jestem, gdy zechcesz odchodzę. Czego pragniesz jeszcze, bym mogła z tobą być? Пра дзядоў-прадзедаў ведаю няшмат. Мабыць, мала захавалася пра іх у нашай сямейнай памяці. Ці можа, бацькі не мелі патрэбы распавядаць пра іх дзецям. Спярша тое насамрэч было малым нецікава, а пасля не было каму слухаць. Ведаю толькі, што адзін дзед быў патомны рыбак. Усё жыццё лавіў рыбу. Другі дзед быў селянін-надыходнік. Сезонна рабіў на прамысловых прадпрыемствах у Курляндыі. Там жа пад канец жыцця выбіўся ў упраўляючыя цагельных завода. Баба жыла ў вёсцы, але рана памерла. Вялікіх уражанняў па сабе не пакінула. Бацька Владзімір Хведравіч у маладосці немала пабадзяўся па свеце і толькі на старасці жыў у роднай вёсцы. Як цяпер пагляджу, гэта можа быць самае нешчаслівае пакаленне, якое за ўсё сваё жыццё долі не знала. Адно бязладдзе, рэвалюцыі, войны, ды калектывізацыі, ды барацьба з ворагамі народу. Голад, кроў і пакуты. Чужы. Нават калі я вывучу мову і буду размаўляць без акцэнту, нават калі буду набываць скрыню пончыкаў на тлустны чвартак, а на вігілію смажыць карпа, нават калі пройдзе 30 гадоў, гэта пачуцце нікуды не знікне. Упэўнены, што ёсць людзі, якім без розніцы на гэтае адчуванне. Яны жывуць і нават не думаюць пра гэта. У іх зусім іншыя праблемы і жаданні. Але я, на шчасце ці, на жаль, не адношуся да гэтай катэгорыі. Штосьці падобнае я ўжо адчуваў, калі пасля сканчэння акадэміі размеркаваўся ў Магілёў. Першыя месяцы я амаль увесь час сядзеў у інтэрнаце ці хадзіў без мэты па вуліцы. Але пазней мяне ўратавала праца. З кожным месяцам рэпетыцыі спектакляў станавілася болей, і пачуцце чужога знікла. Naciskam ręką ruchomą ścianę, lecz ona wciąż trwa. Jeszcze pogładzę ją palcami, odchodzę, nie przyjdę tu sam. Мы уже дайшлі да наступнай прыемнай кропкі. Назву яе «Вжэнне свята». Я спадзяюся, я правільна гэта сказаў. Калі не, то хай мне выбачаць все гэтыя ўладальнікі. Тут можна набыць каву, штосьці паесці, набыць кніжку. Унутры вельмі утульна, вялікі драўляны столь, дыван. Карацей, прыходзьце. І мне не плацілі за рэкламу. Гэта была моя
прадапошняя праца. Я таксама працаваў у кавярні. І ведаеце, пасля гэтай працы пачынаеш паважаць гэтых людзей, якія там працуюць. Таму што вельмі шмат высілкаў яна патрабуе, каб заўсёды быць у нейкім такім пазітыўным настроі, каб заўсёды мець моц, усё гэта рабіць. І глядзіш на гэтых людзей і думаеш, людцы мае даражэнькія, шукайце вы што-небудзь іншае. Напрыклад, зараз я садоўнік, капаю зямлю. Таму, калі не ведаеце, куды ісці, ідзіце ў садоўнікі. Траўка, церабені туй, зямелечка. Што яшчэ трэба? Все мы туды пойдзем, у зямелечку. Jaki jest wynik gry? Nie wiem, nie pytaj mnie, jak na imię tej grze. Tego nie wiem już też. Wczoraj tak było tak, nie znaczyło zaś nie mieszało się nam czarne z białym codziennie. Дайшлі мы да наступнага месца, гэта піца на Хмельнай, адрес Хмельна 13. Там смачная піца, але ўжо ўсё, ўжо не лезець, я вам хочу сказаць. Але калі у вас будзе час і жаданне, вы можете туды зайсці. Таксама ёсць чарга, але яна ідзе ў разы хутчэй, чым у чебуреках. У разы хутчэй, таму раю. Як я з часам пераканаўся, жыццё ў правінцыі мае хіба ўяўную перавагу перад сталічным жыццём, дзе ў сучаснага чалавека сапраўды ёсць магчымасць схавацца ў мурашніку шматлюддзя. Насуперак пашыранаму меркаванню ў правінцыі тое немагчыма. Па-першае, тут ён пад няспынным наглядам начальства, суседзяў, органаў, якія заўсёды імкнуцца ўсё і пра ўсіх ведаць. Зноў жа візіты. У гародні, дзе мы шмат год жылі з Карпюком, не мінала тыдня, каб хто не прыехаў да нас з Менску, Масквы ці з Польшчы. Вядома ж, прыязджалі сябры, харошыя людзі, журналісты, якім мы былі радыя. Звычайна пасля такіх знаёмстваў завязвалася сяброўства, якое часам доўжылася гадамі. Але сярод іх траплялі і падазроўныя ці яўна падасланыя па лініі бяспекі людзі. Аднойчы да нас прыехаў любы ўсімі Владзімір Караткевіч. Тады ён пісаў «Христос прызямліўся ў гародні» і хацеў паглядзець на гродзенскія касталомныя вежы. Не чакаючы, калі яму гаспадары наладзяць пачостку, сам склікаў тутэйшых літаратараў у рэстаран «Беларусь», які яшчэ тады быў. Пачаў адкаркоўваць бутэльку шампанскага і абліў любімую ім Дануту. Пасля гжэчна выбачаўся і цалаваў яе ручкі. Рубрика «Рекламная інтэграцыя». Хутка святы. І калі вы не ведаеце, што падараваць свайму блізкаму чалавеку, ці маці, ці тату, ці, можа, дзяўчыне. Драўляныя вырабы, кора. Гэта трусік. Можна рабіць все, што вам заўгодна. Вавёрачку, можа, штосьці на ялінку вам трэба. Карацей, замаўляйце. Спасылачка будзе ўнізе. Не там. Wziął mnie ojciec i tak do mnie rzekł: najważniejsze, co się czuje, słuchaj zawsze głosu serca. Hej. По плане у нас яшчэ павінна было быць кавярні 3 і якіх-небудзь ядальні 2. Але, разумееце, моцы ўжо няма, грошай няма. Таму зараз мы шліфанёмся у жабцы якім-небудзь напоем халодным. Нейкія вынікі зробім. І ўсе пойдём уже дадому спаць.
Choćbyś nie chciał i tak znajdą sposób, na swej wadze położą nieraz. Choć to fizyce wbrew, wskazówka cofa się mniej niż zero. Mniej niż zero. Mniej niż zero. Ведаеце, для фіналу трэба нейкага такой прыемнай атмасферы, а вось тут у цэнтры яе зусім няма. Нешта ўсё адбываецца заўсёды незразумелае. Таму зараз мы пошукаем штосьці такое маленечкае, утульненькае і зробім гэты, як кажуць, вынікі гэтага дня. Mam tak samo jak ty. Miasto moje, a w nim Згадалася мне одно месца, спадзяюся, яно сёння адчынена. Знаходзіцца ў самым цэнтры, але мала людзей звяртаюць на яго ўвагу. Яно знаходзіцца ля самага банка, такое утульненькае. Спадзяюся, зараз мы туды зойдзем. kiedyś zatrzymam czas i na skrzydłach jak ptak będę leciał co sił tam, gdzie moje sny i warszawskie kolorowe dni. Gdybyś ujrzeć chciał. Якія высновы гэтага дня? Спадзяваліся мы на некалькі кавярн і ядальні, але, на жаль, і грошы, і моц нас пакінулі. А наконт першага вы можете нам дапамагчы, зайсці на Buy кофе і кінуць некалькі даляраў. І наступным разам мы зойдзем яшчэ некалькі кавярн, пакажам вам прыемныя месцы, распавядзём вам пра іх. Здаецца ўсім. Всяго вам найлепшага.